Мікола Якаўлевіч Аўрамчык нарадзіўся 14 студзеня 1920 года ў вёсцы Плёсы Бабруйскага раёна Магілёўскай вобласці. Паэт, пісьменнік, перакладчык, лаўрэат літаратурнай прэміі імя Янкі Купалы ў 1964 годзе. Заслужаны работнік культуры БССР у 1980 годзе. Летняя часіна для паэта — дзівосны росквіт краявідаў, шчодрасць неба і зямлі, зычная, паўнагучная музыка быцця. Гэтай парой Мікола Якаўлевіч захапляецца з вялікай любоўю і асаблівым хваляваннем. Вось яны, прывольныя прасторы роднай зямлі спакон вякоў. Паабапал збожжавае мора, ледзь не хлыне на бальшак з бакоў. Па-над абеліскамі слупамі дуб асілак з гордай галавой, тройчы расстраляны перунамі, выглядае вежай вартавой. У соснах санітарны дзень, хмяліць і ап'яняе колас, вянкі купаллі на вадзе, за вогнішчам русалчын голас. Вавёркі скачуць з краю ў край, здаецца, што з шчаслівай хваляй у казачны трапляеш рай, шлях да якога блізкі, міля. Андрэй Мрый, сапраўднае імя Андрэй Антонавіч Шашалевіч, нарадзіўся ў верасні 1893 года у вёсцы Палуш Чэрагаўскага павета Магілёўскай губерніі, цяпер Краснапольскі раён. Празаік, перакладчык і журналіст. Матэрыялы Андрэя Антонавіча пазбаўлены сухой інфармацыі. Перад намі не газетныя нататкі, а разгорнутыя нарысы пра цікавыя падзеі, своеасаблівыя характары людзей. У тым ліку па-мастацку пададзеныя замалёўкі беларускай прыроды. 13 чэрвня роўна о 12 гадзіне параход на Вялішчы выходзіць з Віцебску, і мы плывем па Дзвіне. Шмат народу едзе, а параходзік зусім маленькі. Цяжка яму справіцца з яшчэ поўнай вадой і плысці ўверх па ручной плыні. Да Суражу, кажуць, будзе цягнуць не меней 9 гадзін, хоць тут усяго ад Віцебску 50 вёрст. Але не прыходзіцца шкадаваць, што так доўга будзе цягнуцца гэтае рачное вандраванне. Прыгадства Дзвіны і ўзгоркаў над ёй прымушае неадрыўна глядзець на зелянеючыя бярозавыя гайкі, цёмна-зялёныя стромкія хвоі і падобныя на кіпарысы высачэзныя елкі, а надвор'е, як у ліпні, цёплае, пахучае. Неба чыстае, сіняе, як келіх бірузовы. На другі дзень уранні я іду ў вёску Храпыльну. Іду полем, радасна глядзець на жыта, якое добра абышло. Рунь моцная, зялёная.